У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Вітай, святая Маці, Ти народила Володара, який керує небом і землею на віки вічні. Гэтымі словамі, дорогие браты і сестры, поважаная молодь, розпочинаємо святую імшу ва ўрачыстасць Найсвятейшай Панны Марыі Чэнстахоўскай. Падчас гэтай святой імшы прагну маліцца ў інтэнцыі вас, поважаная моладзь, дарагія студэнты, якія неўзабаве распачнеце новы навучальны год, просячы для вас аб патрэбнай ласкі, аб благаслаўленні Божым, асабліва аб дарах Духа Святога, аб мудрасці, у навуцы, а таксама у штодзённым хрысціянскім жыцці. Каб годна ўдзельнічаць у найсвяцейшай ахвяры, перапросім Бога за нашыя грахі і недасканаласці. Спавядаюся Богу усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшу я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Землі супокой, людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе, для великой хвалы Твоей. Пане Божа, Володару небесный, Божа Ойче всемогутный, Пане Сыне Одинородный, Иису Христе, Пане Божа, Баранку Божий, Сыне Отца, яки береш на себе грехи свету, змилуйся над нами, яки береш на себе грехи свету, прими моление наше, яки сядешь праворуч Отца, змилуйся над нами, бо только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты найвышейший, Иису Христе, с Духом Святым, ухваляем Бога Отца. Аминь. Молимся. Усемогутный, милосердный Боже, Ты дал своему народу Найсвятейшую Панну Марию, як дивосную допомогу и оборону, отдаючи пошану Маті Твоего Сына, у ее цудовным образец Ченстаховы, просим Тебе, учини ласкаво, как мы на земли, отважно боронили веру, а в небе прославляли Твою перемогу. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына,
які з тобою живе і владарить у єдності Духа Святого, Бог през усе веки вечные. Читання книги пророка Ісаї. «І станеться у апошние дні, что гора дому Пана буде поставлена на вершине горов, и узвысится понад пагорками, и потекуть до ее все племена. И пойдут многие народы и скажут: придите, и взойдем на гору Пана, и дом Бога Якубова, и навучить он нас своим шляхам, и мы пойдем ягонными стежками. Бо з Сиону выйде закон, и слово Пану з Иерусалима, и буде он судить племена, и осудить многие народы, и перакуют мечи свои на плуги, и деды свои на серпы. Не уздыме народ на народ меча, и не будут больше учиться воевать. Доме Якуба, придите и пойдем у светле Пана». Это Слово Божие. Tyś wielką chlubą naszego narodu. Tyś wielką chlubą naszego narodu. Wielki jest Pan, godzien wielkiej chwały w mieście naszego Boga. Święta Jego góra, wspaniale wzniesienie, radością jest całej ziemi. Tyś wielką chlubą naszego narodu. Cośmy słyszeli, to zobaczyliśmy w mieście Pana zastępów, w mieście naszego Boga. Bóg je umacnia na wieki. Tyś wielką chlubą naszego narodu. Rozważamy, Boże, Twoją łaskawość we wnętrzu Twojej świątyni. Jak imię Twe, Boże, tak i chwała Twoja sięga po krańce ziemi. Prawica Twoja pełna jest sprawiedliwości. Tyś wielką chlubą naszego narodu. Obejdźcie dokoła Syjon, policzcie Jego wieże, by powiedzieć przyszłym pokoleniom, że Bóg jest naszym Bogiem na wieki. Tyś wielką chlubą naszego narodu. Читання послання святого апостола Павла до Галатаў. Браты, калі надышла паўната часу, паслаў Бог свайго сына, народжанага ад жанчыны, падпарадкаванага закону, каб адкупіць тых, хто падлягаў закону, каб мы атрымалі ўсынаўленне. А паколькі вы, сыны, Бог паслаў у вашыя сэрцы духа сына свайго, які ўсклікае «Абба, Ойча». Таму ты ўжо не раб, а сын, а калі сын, то і спадкаемца Божы. Гэта Слова Божае. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Здравость, Мария,
ласки певна Пан с тобой, благословенность ты меньше невестами. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. И с Духом Твоим. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Jana. Хвала Тебе, Пanie. У той час у Кані Галілейській було весілля, і маті Єзуса була там. Був запрошений на весілля так само і Єзус, і вучні Ягонія. І коли не хапіла вина, маті Єзуса сказала йому: «Не мають вина». Адказав їй Єзус: «Жанчина, ці гэта моя або твоя справа? Яшчэ не прийшов час мой». Маці яго сказала слугам: «Тое, што ён скажа вам, зрабіце». Было ж там 6 каменных збаноў, пастаўленых для юдэйскага ачышчэння, якія змяшчалі 2 або 3 меры. Езус сказаў: «Напоўніце збаны вадою». І напоўнілі іх даверху, і кажа ім: «Цяпер зачэрпніце і занясіце кіраўніку вяселля». І панеслі. Калі ж кіраўнік вяселля пакаштаваў ваду, што стала віном, і не ведаў, адкуль яно ўзялося, ведалі толькі слугі, якія чэрпалі ваду, то паклікаў жаніха і кажа яму: «Кожны чалавек падае спачатку добрае віно, а калі нап'юцца, тады горшае. Ты ж збярог добрае віно аж дагэтуль». Такі пачатак цуда учыніў Езус у Кані Галілейскай і аб'явіў славу сваю, і паверылі ў яго вучні ягоныя. Гэта слова Пана. Паважаныя дарагія браты і сёстры, паважаная моладзь, на пачатку, прабачце, што не зрабіў гэта на пачатку святой імшы, але на пачатку пропаведзі зраблю, прасіў перадаць вельмі моцнае прывітанне для кожнага з вас біскупу Владзімір Гуля, які сёння быў у нашай парафіі, у нашым касцёле, цэлебраваў святую імшу о 12 гадзіне, і прасіў перадаць вялікае прывітанне для кожнага з вас, і што кожнага з нас ён абнымае сваімі малітвамі. Вось, таму удзячныя за малітву, таксама за кожнага з нас, і за гэтую малітоўную таксама памяць, якую біскуп перадае. Паважаныя, перажываем сёння урачыстасць Маці Божай Чэнстахоўскай, і менавіта сабраліся сёння тут, у нашай парафіяльнай святыні, у якой таксама ёсць гэты цудоўны абраз Маці Божай Яснагорскай, каб праславіць Божую Маці. Папа Леў XIV перад малітвай «Анёл панскі», якую правёў 15 жніўня гэтага года у Касцель Гандольфа, сказаў наступныя словы: «Калі шлях становіцца няпэўным і цяжкім, узнімем вочы і паглядзім на Марыю, і зноў знойдзем надзею, якая не падвядзе». Гэта словы, якія нам нагадваюць, што сапраўды Марыя з'яўляецца крыніцай надзеі. Паважаныя, сённяшні дзень, калі мы ўспамінаем пра любоў і падтрымку, якую нам дорыць наша нябесная Маці, менавіта яна з'яўляецца прыкладам веры, прыкладам адданасці і смеласці. Марыя ззяе як абраз надзеі для сваіх дзяцей, што вандруюць праз гісторыю. Менавіта яна з'яўляецца гэтай жывой крыніцай надзеі. Паважаныя, гэтая праўда нашай веры цалкам адпавядае тэме юбілейнага года, які мы зараз перажываем, як пілігрымы надзеі. Пілігрыму патрэбная мэта, што дае напрамак яго падарожжу. Мэта прыгожая, мэта прывабная, якая вядзе крокі і падбадзёрвае, калі ён можа стомлены, якая заўсёды аднаўляе у яго сэрцы жаданне і надзею.
І ў жыццёвым падарожжы гэтай мэтай з'яўляецца Бог, менавіта які з'яўляецца бясконцай і вечнай любоўю, які з'яўляецца паўнатой жыцця, паўнатой супакою, радасці і усякага дабра для чалавека. Паважанае чалавечае сэрца прыцягваецца гэтай прыгажосцю і не бывае шчаслівым, пакуль яе не знойдзе. І сапраўды рызыкую не знайсці яе, калі згубіцца можна ў цёмным лесе зла і граху, навучае у адной з катэхез святы Отец Леў XIV. Паважаныя, сёння хачу з вамі паразважаць пра тое, як прыклад Божай Маці можа умацоўваць нас у нашым штодзённым хрысціянскім жыцці. Калі мы глядзім на абраз Чэнстахоўскай Божай Маці, мы бачым не проста адбітак яе аблічча, мы бачым перш за ўсё сімвал надзеі, любові, а таксама абароны. У яе вачах мы знаходзім супакой і разуменне таксама. Яна ведае нашыя усе гэтыя праблемы, штодзённасці нашай, гэтыя турботы, якія мы перажываем. Бо сама таксама была маладым чалавекам, якая перажывала шмат выпрабаванняў у сваім жыцці. Паважана, успомніце, як Марыя прыняла вестку ад анёла Габрыэля. Яна была маладой дзяўчынай, якая атрымала вялікую адказнасць стаць маці Божага Сына, стаць маці збаўцы. Заўважце, што яна не спалохалася, але наадварот сказала: «Я слуга Пана, няхай мне станецца паводле Твайго слова». Як Езус сказаў так, так і Марыя сказала так, паверыла слову Пана. І ўсё яе жыццё было такой пілігрымкай надзеі разам з Божым і сваім сынам. Пілігрымкай, якая праз крыж і ў васкрасенне прывяла яе дадому у абдымкі Бога. Паважаная, гэтая смеласць і вернасць павінны быць прыкладам для кожнага з нас. Бог часта выбірае тых, хто выглядае, можа, нязначным у вачах свету, каб зрабіць вялікія рэчы. Марыя была звычайнай дзяўчынай, але яе вера, яе пакора зрабілі яе асаблівай у Божых вачах. Калі анёл Габрыэль прыйшоў да Марыі, яна была спалоханай, напэўна, не ведала, што і падумаць. Анёл ёй сказаў: «Не бойся, Марыя, бо знайшла ты ласку у Бога». Это вельмі важныя словы. У нашым жыцці таксама хапае шмат момантаў, калі мы перажываем страх, такую невызначанасць, але мы павінны памятаць, што Божая ласка заўсёды з намі. Сённяшняя моладзь сутыкаецца з мноствам выклікаў. Ціск з боку сяброў, сумневы у будучыні, страх перад невядомым. Паважаныя, але як Марыя мы можам знайсці сілу у нашай веры. Мы можам звярнуцца да яе за дапамогай у цяжкія моманты. Яна заўсёды гатова выслухаць нашыя малітвы і падтрымліваць нас на шляху зямнога пілігрымавання. Паважаная моладзь, давайце задумаемся над тым, якімі каштоўнасцямі сёння мы кіруемся у сваім жыцці. Ці ёсць у нас гэтыя мэты, якія адпавядаюць нашай веры? Ці гатовыя мы ісці па шляху, які Бог падрыхтаваў для нас? Марыя вучыць нас быць адкрытымі на Божую волю. Яна паказвае, што нават у самых цяжкіх абставінах можна знайсці святло і выйсце. Марыя не ведала ўсіх дэталяў таго, што яе чакае. Яна проста даверылася Богу. У нашым жыцці мы таксама часта не ведаем, куды вядзе той ці іншы шлях, але вера дае нам сілу ісці наперад, не здавацца. Моладзь мае вялікую сілу змяняць свет. Паважаныя, вы будучыня нашага касцёла, нашай краіны. Вашыя дзеянні могуць уплываць на людзей вакол вас.
Не бойцеся быць прыкладам для іншых, быць гэтай соллю і светам для гэтай зямлі. Як Марыя, будьце смелымі ў сваёй веры. Падтрымлівайце адзін аднаго, дзяліцеся сваімі думкамі, сваімі перажываннямі. Паважаны, ў гэты дзень варта паглядзець на сваю жыццёвую дарогу і запытаць сябе, як я магу стаць больш лепшым чалавекам, як я магу служыць іншаму. Няхай прыклад Божай Маці натхняе нас на добрыя справы ў жыцці, на служэнне таксама іншаму, бліжняму чалавеку. І заканчваючы разважанне, пропаведь, хачу папрасіць кожнага з вас застацца пасля святой імшы, прынамсі на хвілінку, падысці да алтара Маці Божай, памаліцца гэтай простай малітвай, якую, напэўна, штодзённа мы паўтараем. Тваёй абароне аддаемся, пад Твою аброну. І сапраўды аддацца пад апеку Маці Божай Чэнстахоўскай. Няхай яна абараняе нас усіх. Няхай яна накіроўвае на шляхі любові і міру. Паважана, пакуль мы ў дарозе, як паасобныя людзі, як сям'я, як супольнасць, асабліва калі прыходзяць хмары і шлях становіцца няпэўным і цяжкім, узнімем свае вочы і паглядзім на яе, на нашу маці, і зноў знойдзем надзею, якая не падвядзе. Са святам вас, дарагія, няхай наша вера будзе моцнай, а сэрцы адкрытымі для Божай ласкі. Амен. Panie Boże Отцяч, Вызнаем нашу веру, веру адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага, адзінароднага, Зайца народжанага, перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога, з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос, паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў, веру ў адзіны святы каталіцкі апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю ўваскрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амен. Узнясем наши просьбы про заступніцтва Маці Касцёла. Молимся за святы Касцёл. Боже, просім Цябе дары сваім благаслаўленнем усю супольнасць Касцёла. Дай усім нам, хто яе стварае, неабходныя дары і ласкі, каб праз служэнне бліжнім мы сведчылі аб любові і міласэрнасці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за наших пастыраў, всемагутны Божа, просім Цябе, май у апецы нашага папу Льва, нашага біскупа Уладзіміра, усіх біскупаў, святароў, каб на усім абшару зямлі прапаведвалася слова праўды. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за тых, хто знаходзіцца ў цяжкай сітуацыі. Пане Божа, ахарані сваёй асаблівай апекай тых, хто знаходзіцца ў небяспецы, несправядліва пакрыўджаных, ашуканых, церпячых. Няхай усе адчуюць Тваю айцоўскую апеку, абарону і любоў. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за маці і нашыя сем'і.
Всемагутны Божа, атулі сваёй апекай усіх жанчын, каб, гледзячы на Марыю, яны маглі быць прыкладам любові, цярплівасці і мудрасці для сваіх дзяцей, і каб Божае благаслаўленне дапамагала ім узрастаць на шляху да святасці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся аб патрэбных дарах Духа Святога, аб благаслаўленні Божым для вас, моладзь, студэнты, якія неўзабаве распачнеце новы навучальны катэхетычны год. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас. Божа, дай нам удзел у Тваёй хвале разам з Найсвяцейшай Паннай Марыяй, а прынятыя ад Цябе ласкі няхай умацуюць нас у падарожжы да нябеснага валадарства. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Пачуй нас, Божа, і дай нам ласку трывалага жыцця паводле падабенства Тваёй Маці Марыі, праз Хрыста, Пана нашага. Поздравям Тебе, Матко, Мишине моих друг. Поздравям Тебе, Ване, Надею моих Русь. Поздравям Сетру Лёва, Светлане вечно слез. И все рай высвязавши, неси милость сон. Аве Мария, полна славы свят. Аве Мария, Матко Бога и нас. Аве Мария, полна славы свят. Аве Мария, Матко Бога и нас. Моліцеся, брати і сестри, каб мою і вашу ахвяру прийняв Бог Отець усемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому костьолу святому. Прими, просим Тебе, Пане, молитвы и ахвяры Твоего народа, якие Он Тебе приносит. Каб праз заступництво Найсвятейшей Марии, Матери Твоего Сына, стали действенными молитвы и были выслуханы просьбы кожного человека, праз Христа Пана нашего. Амен. Пан з вами, И с Духом Твоим угору серце. узносим их до Пана. Подякуєм Пану Богу нашому. Одна это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збагавенна, каб мы праслаўлялі Цябе, Божа, за цуды, якія Ты учыніў у сваіх святых, аддаючы пашану Найсвяцейшай Панне Марыі, складаем падзяку за Твою дабрыню і величаем Цябе словамі гімна. Вялікія справы Ты учыніў на ўсёй зямлі, і сваю милосердность распростер на усе поколени. Ты глянув на покору своей слуги, и праз яе спаслав людям збавцу Езуса Христа, Твоего Сына и нашего Пана. Праз яго Твою велич праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Твоим обличчам. Просім, каб і нашыя галасы далучыліся да іх,
разом з імі ускликаючи. Святий, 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 Пан Бог усемогутний, Небо и земля полные хвалы Твоей, Осанна на вершинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Осанна на вершинях. Сапраўды Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам, па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерці з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення. Дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові, разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету. І дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі удзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Ёзафам, яе абраннікам, са святымі апостоламі і усімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча, усемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Амен. Молімся да Отца Небеснага, як нас навучыў Езус Христос. Ойче наш, который ёсць у небе, свяціся імя Твое, прыйдзі валадарства Твое, будь воля Твоя, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі испаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысте, Ты сказаў апостолам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру касцёла Твайго,
і будь ласкава згодна з Твоєю волей, адарыць яго супакоем і єднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Amen. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Z duchem Twoim. Перадайце ближняму знак супакою. Baranku Boży, jaki bioresz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bioresz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bioresz na siebie grzechy światu, одари нас упокоем. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Panie dobry jak chleb, будь прославлёny повсюдnym Kościołem, bo tak безмерно Ty полюбил нас, безмерно Ty полюбил нас. Ty chleb pomnożył na pustyni Boża, kab my u szlachu do nieba siły mieli. Ty manna i stał wandrownikom голодnym, dla tych, что вечно быть с Тобой хотели. Panie dobry jak chleb, будь прославлёny повсюдnym Kościołem, bo tak безмерно Ty полюбил нас, безмерно Ty полюбил нас. Жниво настало, радуются люди, соспела нива, пахнет свежим хлебом. Хай алтаром земля вся наша буде, а хлеб комуняй тим, хто прагне неба. Пане добрый як хлеб, будь прославлёный повсюдным Kościołem, bo tak безмерно Ty полюбил нас, безмерно Ty полюбил нас. Jezu cichy i pokorny sercem, moje serca proszę supokoj. Nadzieli prawdziwej pokoraj, nauczy żyć u prawdzie przed Tobą. Jezu cichy i pokorny sercem, moje serca proszę supokoj. Nadzieli prawdziwej pokoraj, nauczy żyć u prawdzie przed Tobą. Молимся. Ласкавы Божа, мы приняли евхаристичный посилок у день свята Найсвятейшей Панны Марии,
Ученика б мы верно и шли за яе прикладом, и отдано служили справе нашего откупления, праз Христа Пана нашего. Amen. Дякую великий всем за супольную молитву. Примите с верой Божие благословение. Пана з вами. I z duchem Twoim. Нехай благословить вас Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Amen. Идите у супокои Христа. Dziękuję Panu Bogu. Веди, Мария, за собой, куды Твой Сын поклича нас. С Тобой прославим мы Его, с Тобой, Мария, у кожный час. Веди, Мария, за собой, куды Твой Сын поклича нас. С Тобой прославим мы Его, с Тобой, Мария, у кожный час. Благословляем мы с Тобой, Магнификат, Мария. Ты, Мати Найсвятейшая, нам Збавцу Иисуса дала. Веди, Мария, за собой, куды Твой Сын поклича нас. С Тобой прославим мы Его, с Тобой, Мария, у кожный час. Веди, Мария, за собой, куды Твой Сын поклича нас. С Тобой прославим мы Его, с Тобой, Мария, у кожный час. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe